Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў, ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Мы прадстаўляем отделение для громадян сталого ўзросту Центра социального обслуговывания насельніцтва. Я капитан команды, меня зовут Сергей. И члены нашей команды: Нина, Ирина, Надея и Наталья. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску варежка, па-беларуску ці верыце вы, што словы мерзнуць і грэцца гэта сінонімы? Колькі складоў у слове завея? Назавіце год вызвалення Гомеля ад нацыстаў. Як называецца храм прадстаўнікоў уніяцкай канфесіі? У якім горадзе Беларусі выпускаюць харчовую соль? Працягніце прымаўку. Жураўлі ляцяць нізка, зіма ўжо. Купала ці колас. Хто аўтар паэмы «Зімою»? Ці верыце вы, што грамніцы свята беларускага народнага календара адзначаецца вясной? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я набрал большую колькость баллов, выбираю категорию «Гісторыя» и буду гулять першим. Я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию «Мова» и буду гулять третьей. Мне засталася категория «Культура» и гуляю я другой. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Сергей, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Сергей, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Таксама вітаю вас, Алена. Скажыце, калі ласка, вось вашы зацікаўленасці, вашы інтарэсы супадаюць з вашым прафесійным накірункам? Так, безумоўна. Працуючы кіраўніком гуртка «Эрудыты» Центра социального обслуговывания насельніцтва для, скажем, паважанага ўзросту, можна так адказаць. Вот. Не толькі рыхтую іх
праводжу заняцця гуртка эрудыты, але мы удзельнічаем у розных турнірах. Пагульне што дзе калі, вось, дзе удзельнічаюць прадстаўнікі ўсіх гарадскіх цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. І вось ужо мы правялі 2 абласных турніра, пагульне што дзе калі, з запрашэннем раённых цэнтраў з вобласці. То, што вось мы займаемся, што я займаюсь з нашымі грамадзянамі, гэта прыводзіць да таго, што яны 2 раза былі пераможцамі гэтага гарадского абласнога турніра. Ну і ўвогуле амаль заўсёды перамагаюць у гарадскім турнірах. І яшчэ, Лена, мы супрацоўнічаем з 72-й школай нашу, мы ходзім к ним на гульні, а они прыходзяць к нам. У верасні была гульня і перамаглі дзеці. А наша команда заняла 2-е месца. Ну, якая карысць ад такіх вось сумесных гульняў? Гэта, перш за ўсё, камунікацыя, дзе людзі ва ўзросце могуць нешта поделиться опытом. И они размаўляют с детьми, дети размаўляют, наши громадяне с задовольнением ходят гулять с детьми, ось и у школу, и епархию, уздымая настрой, коли дети перемагают дорослых. Они радуются больше, а коли дорослые перемагают детей, они то так само радуются, как дети. Сергей, гуляем? Гуляем. Вы выбрали категорию «Гісторыя». І першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Як называецца жывёла, якая да пачатку 17 стагоддзя была часткай беларускай фауны? Варыянты: тур, вол, буйвал. Я так мяркую, што буйвал гэта больш не наша жывёліна, не для Беларусі характэрная. Улічваючы, што нават горад Тураў, назва яго пайшла, адна з версій, гэта якраз ад Тура, а вось тур или вол в данном выпадку у жывёлах не сильно. Ну, давайте паспрабуем так адказаць. Я мяркую так, што все ж таки гэта будзе вол. Вы думаете, што вол? Але пачакайце хвіліночку, ну, складана сказаць. І до пачатку 17 стагоддзя. Так, до пачатку 17 стагоддзя. Але давайте тур. Вол адмовіліся ад Да, гэтай а вот думкі. паміж туром і волом тут Так? складана. Ну, дакладна не буйвал. Не буйвал, нет, не буйвал. Сергей, дык можа дапамогу сябровак? Адразу з першага пытання. Ну, гэта я нагадваю вам. Вот давайте тут звернемся до команды. Давайте Хай дапамогуць да з дзяўчат. першым пытаннем. Да. Ну і добра. Паважаныя сяброўкі, дапамажыце, калі ласка, адказаць на першае пытанне. Сергей, дзяўчаты адзінадушны, кажуць, што гэта тур. Ну, давайте згадзімся ў данным выпадку з камандай. Я таксама быў паміж волам ці турам. Ну, калі каманда кажа тур, хай будзе тур. Я прымаю ваш адказ. Сергей, гэта сапраўды не буйвал. І не вол. Гэта тур. Дзікі еўрапейскі бык, апошні з якіх вымер у 1627 годзе. Вы малайчына. Дякую. Дзяўчаткі, вялікі дзякуй за дапамогу. Сергей, зараз мы абыдземся без малюнкаў і ўжо няма падказкі. Як называўся від сельскага населенага пункта невялікага памеру, які складаўся звычайна не больш, чым з дзесятка пабудоў? Сяло, слабада ці хутар? Слабада не, таму што слабада была ў горадзе. Вось сяло альбо хутар. Ну, сяло гэта даволі вялікае пасяленне, так? А вось хутар невялікае пасяленне. Якраз не больш, чым дзесятак пабудоў. Я адказваю В, хутар. Я прымаю ваш адказ. Сергей, слабада – гэта тып буйнога сельскага пасялення, якое характэрна для феадалізму, ну, спачатку. Сяло – гэта таксама даволі буйное сельскае пасяленне, у якім часцей за ўсё была царква. Так. А вось хутар у Беларусі – гэта невялікае пасяленне да 10 двароў. Вы правільна адказалі. Дякую. Разгледзьце, калі ласка, выяву. У 1948 годзе у Беларусі было вырашана выпускаць
свой асабісты трактар. І 14 кастрычніка 1953 года з галоўнага канвеера трактара зборачнага цэха сышоў першы беларускі ад пачатку і да канца трактар. Назавіце яго. Гэта МОАЗ, МТЗ ці Амкадор. Ведаеце, но Амкадор однозначно не. Не Амкадор. Я мяркую так, что не Амкадор все ж таки. А МТЗ, ну, назва Минского тракторного завода, вось МОАЗ даже Не сустракалі. Не сустракаў. Калі был бы МАЗ, было б зразумела, аўтамабільны завод. А вось МОАЗ, тут можна і памыліцца. Ну, і ведаеце, вся справа в тым, што трактор такого не бачу. Ну, давайте будем спрабаваць, так? І все ж таки я выберу тады адказ Б, МТЗ. Хай будзе это МТЗ. Я прымаю ваш адказ. Гэта трактар МТЗ-2 Беларусь, які быў выпушчаны у 1953 годзе. Малайчына. Дзякуй. Сергей, і зноў пытанне з фотаздымкам. Якое ваеннае званне на гэтым фотаздымку у аднаго з вядомых савецкіх военачальнікаў у перыяд Першай сусветнай вайны? Варыянты. Ратмістр, малодшы унтер-афіцер ці есаул. Гэта Константин Да, Рокоссовский. Я хотел сказать, той, кто кіраваў Белорусским фронтом и вызволял наш город Гомель. Коли не помыляюсь, Рокоссовский был не казаком. И тому звание есаул – это больше казачье звание. Так можно одразу убрать. У нас остается либо ротмистр, либо молодший унтер-офицер. Давайте выберем молодший унтер-офицер. Я могу, конечно, помолиться, но без помылок же не бывает в гульне. Зразумела. Ваш варыянт Б. Да. Перад вами Константин Рокоссовский падчас Першай сусветнай вайны. І на гэтым фотаздымку ён драгунскі малодшы унтер-афіцер. Вы малайчына. А вось зараз давайте пра тапонімы. Які сучасны беларускі горад да 1944 года меў назву Прапойск? Варыянты. Салігорск, Слаўгарад ці Баранавічы. Вся справа в тым, што вот адразу можна ўбіраць горад Салігорск, тому што гэта горад узнік у пачатку 60-х гадоў. І выбіраць застаецца толькі Слаўгарад ці Баранавічы, так? Вся справа в тым, што зараз гэта, конечно, не Баранавічы, гэта горад Слаўгарад. Вы ўпэўнена гаворыце, ведаеце, Так. пэўна. І я не буду спрачацца і адразу прымаю ваш адказ Б, Слаўгарад. Дзякуй вялікі. Гэта правільны адказ, Дзякуй. малайчына. У 1944 годзе паўстала пытанне пра наданне назвы воінскаму падраздзяленню, якое вызначылася ў баях за Прапойск. Савецкае кіраўніцтва палічыла, што прыстаўка «прапойская» будзе гучаць абразліва для салдат. І з гэтай прычыны горад перайменавалі ў Слаўгарад. Сергей, Так, пакуль ідзяце без памылак. 6-е пытанне, апошняе. так. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Які з савецкіх танкаў перыяду Вялікай Айчыннай вайны на экране? БТ-7, ІС-1 ці Т-34? Ну, можно одразу сказать, что здесь выява не Т-34. Калі памятаю, на площади Повстания стоит танк Т-34 у нас. И башня выглядит не так выглядает. Состоится два. Либо БТ-7, либо ИС-1. И коли не помиляюсь, ИС-1, ну, в огуле, он как больше не танк, но это самоходная установка, но подобная на танк. Давайте попробуем все-таки отказать, что это будет БТ-7. Я могу, конечно, в данном выпадку помылиться. Сергей, я прымаю ваш адказ. Справа ў тым, што на малюнку вось з такога незвыклага ракурса легендарны савецкі сярэдні танк Т-34. Лічыцца адным з найлепшых танкаў Другой сусветнай вайны.
Сергей, вы просто не пазналі яго. Да. Сергей, але Так. гэта ж яшчэ не ўсё. Так. У вас 50 балаў. Да. Але у вас ёсць магчымасць павялічыць вашу суму балаў аж да 100. Так. Я прапаную вам дадатковае пытанне без варыянтаў адказаў Зразумела. з катэгорыі мова. Так. Калі вы адкажаце на гэтае пытанне, то мы прыплюсуем да вашай сумы 50 тую колькасць балаў, якую вы зараз паставіце на кон. Вы можете адмовіцца ад гульні. Я зразумеў, Алёна. Давайте поставим все 50. Як кажуць, ну, гульня скончыцца, з гэтымі баламі я ж не уйду адсюль, так? Яны застануцца здесь на гульне. Таму альбо пан, альбо прапал. Ну і цудоўна. Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма ставіць на карту. Ставіць на карту. Адным словом надо. Адным словам. Штосьці зрабіць. Так. Я пайшоў ва банк, паставіў усё на карту. Вы ці пан, ці прапаў. Так. Так. Гэта значыць, што вы робіце? Гуляю, так? Гуляеце. Гуляю гульню, так. Ну, каб атрымаць перамогу, я так мяркую, ставіць на карту. Так? І перамагчы. Рызыкаваць. Малайчына! Я вас віншую. Вы малайчына. Гэта цудоўна, у вас 100 балаў. Так. Ірына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама. Скажыце, колькі гадоў вы працавалі юрыстам? 15. Ну, а зараз, вось, што вам падабаецца ў жыцці? Знаете, я в жизни все люблю. Вот честно говорю, во всех проявлениях жизни. И спорт, и литература, и какие-то передачи политические, и какие-то религиозные. У меня палисадник очень красивый, люди там фотографируются. Карацей кажучы, Ірына любіць жыццё ва всё. ўсіх И- яго да, праяўленнях. и общественную какие-то, я вот что вижу плохое, я всегда напишу, всегда подправлю. Не ленюсь, короче. Ірына, я жадаю вам перамогі, як і кожнаму чалавеку, гульцу, які прыходзіць на гэтую Главное пляцоўку. участие. Так і ёсць. Катэгорыя культура і першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Назавіце гэты помнік архітэктуры 19 стагоддзя. Варыянты. Гэта палац Пуслоўскіх у Косава, палац Герардаў у Дем'янках ці палац Горватаў у Нароўлі. Нигде не была. Напоминает почему-то Польшу. У меня это все. Там я была где-то. Брестская область. Там, мне кажется, в основной реконструкция идет. Наровля тоже довольно большой. Да чаго вы схіляецеся? Да якога варыянту? А можа, як Сергей з першага пытання падказку? Нет. Давайте я буду играть так. Давайте Наровлю тогда. Нароўлю. возьмем. Палац Да, Горватаў да. у Нароўлі. Ну, нехай. Худо-бедно, но сама. Добра, я прыняла ваш адказ. В. Палац Горватаў Да. у У Нароўлі. Наровли. Ірына. Вы памыліліся. Ну, неважно. Гэта палац Пуслоўскіх у Косава. Я жадаю вам абавязкова пабываць і ўбачыць на свае вочы гэты палац. Ірына, наступнае пытанне. Давайте. І зноў разгледзьце выяву. Як называецца птушка, якая да сярэдзіны 20 стагоддзя была шырока прадстаўлена ў Беларусі, а да 1990-х стала вельмі рэдкім на гнездаванні пералётным відам. Вось яна, гэтая птушка. Гэта туркаўка, гэта зімародак ці сіваграк. Ці бачылі вы такую птушечку? Нет, честно говорю, нет. Ну, давайте спросим у моих У сябровак. сябровак. І сябра. Шановные сябры, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Мы атрымалі падказку вашых сяброў. І падказваюць яны, што трэба супыніцца на варыянце В. Кажуць, што гэта сіваграк. А вы што думаеце, Ірына? Раз сябры
дают такие ответы, то и я к ним примкну. Сивагра, когда берем. Я прымаю ваш адказ. Справа ў тым, Ірына, што туркаўка гэта горліца з атрада галубіныя. І гэта і не зімародак, а гэта сіваграк, малайчына. Браво! Супер, ідзем далей. У якім горадзе Беларусі праходзіць традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур? Ці чулі вы пра такі? Чула. Віцебск, Брэст ці Гродна? Витебск. У Віцебску. Да. Не толькі славянскі базар, Не толькі. але і традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных Да. культур. Да, Віцебск. Витебск. А Брэст чаму не разглядаеце? Мне кажется так, что я была в Витебске, как раз там проводился этот вот фестиваль. А ў якую пару года гэта было? Это было холодно. В Бресте я помню пешеходную зону. Там выступления всяких таких артистов уличных. А ў Гродні што памятаеце? Там, я так помню, много очень костелов, много очень... Культавых збудаванняў. Да, да. Так, але у нас пытанне Пытания пра у нас национальные... традыцыйны культуры. рэспубліканскі фестываль Ну, в нацыянальных. какое хоть время? Подскажите. Калі цёпла. А, когда тепло? Тогда, может, в Бресте, правда? Ну, вы меня просто поставили в тупик. Хорошо. Гродно выбираю. Вот так. Я прыняла ваш адказ. Гродна. Справа ў тым, што традыцыйны рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур праходзіць не ў Брэсце і не ў Віцебску. Гэта Гродна, вы малайчына. Это Матерь Божья. Чацвёртае пытанне, Ірына. Что только четвертое? У якім месяцы адзначаецца Дзень святых Пятра і Паўла? Жнівень, ліпень ці чэрвень? Так, Петра и Павла я ходила, наверное, в августе. Или в июле. В июле. Ну, гэта вы па-руску гаворыце, а вам трэба выбраць... Ліпень. Вы кажаце, што гэта ліпень. А, липень это ж липа цветет. Жнивень тогда. А червень. А июнь, июль и август. Ну, в июле. А гэта значыць Липень. ліпень. Ну, Добра, я прымаю. Ну да. Ірына, ваш адказ. Дзень святых Пятра і Паўла – гэта і народнае свята сонца. Калі сонца паступова паварочваецца да зімы, а лета да гарачыні. Дзень святых Пятра і Паўла адзначаецца ў ліпені. Вы малайчына, Ірына. Спасибо Богу. Што Янку Купалу падарылі студэнты Петербурга за драматычны твор «Паўлінка»? Чаравікі, гадзіннік ці чарніліцу і ручку? Ну, чаровики, наверное, нет. Годинник. Тоже, думаю, чернильницу и ручку. Они же там такие культурные, они хотели, чтобы он писал дальше. А может, у него не было обуви, они подарили обувь. Можа і так. А можа, у яго не было гадзінніка, і яны падарылі гадзіннік. Гэта можа, таксама такі падарунак добры. Тут усё, што не вазьмі, усё добрае. Ну, этого я не знаю наверняка, поэтому будем гадать. Пальцем в небо называется. Так. Я склоняюсь к чернильнице и ручке почему-то. Я прымаю ваш адказ. Да. Петербургскія студэнты прэзентавалі падарунак, на якім выгравіравалі А, часы там. бацьку Паўлінкі ад беларускіх студэнтаў. Гэта быў гадзіннік. Ірына, прабачце. І яшчэ одно пытанне. Вось вам спадабаецца, я ведаю. Вы шуміце надо мною бярозы. Калышыце, люляеце свой напеў векавы, а я лягу-прылягу край гасцінца старога на духмяным пракосе недаспелай травы. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Ніл Гілевіч, Анатоль Вярцінскі ці Якуб Колас? Ну, вы ведаеце гэты верш? Да, конечно. І песню можете праспяваць. Кум пел очень таким высоким фальцетом. Ну, я считаю, что это Нил Гилевич. Гэта ваш адказ? Да. Сэрцам адчуваеце? Да. Есть подозрение большое. Я вас разумею і прымаю ваш адказ. Вы шуміце бярозы. Аўтар Ніл Гілевіч. Вы малайчына. Да я помню. Где-то я с этим встречалась. Ірына, у вас
40 балаў. Але гэта яшчэ не ўсё. У мяне ёсць пытанне для вас. Калі вы будзеце згодныя, вы можете яго разгледзець і павялічыць сваю суму балаў. Конечно. Хочаце? Да, тут нечем рисковать, 40 баллов. Цудоўна. А удвоить можно? Колькі балаў ставіце? 40. Цудоўна. Ірына ідзе ва-банк. Ва-банк. З катэгорыі гісторыя у вас будзе пытанне і варыянтаў не будзе. Як у Беларусі называліся буйныя сельскія пасяленні, звычайна цэнтры валасцей, у якіх меліся царква альбо касцёл? Село. Гэта правільны адказ, малайчына! Ірына, я віншую вас, у вас 80 балаў, але крыху наперадзе ўсё ж такі Сергей, але і у вас цудоўная сума. Малайчына. Дякую. Ніна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама. Раскажыце, калі ласка, колькі гадоў вы працавалі педагогам? Я працавала педагогам больш за 30 гадоў. Але я ведаю, што у вас яшчэ і другая вышэйшая адукацыя. Ну, таксама на базе першай адукацыі я атрымала адукацыю педагог-псіхолог. Ну, таксама педагог, таксама ў школе працы. Вы выбралі катэгорыю мова, таму што вы філолог? Да, таксама, да. Беларуская, руская мова, сходныя. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. Раздзел навукі, які называецца фразеаграфія, вывучае значэнне фразеалагізмаў, паходжанне фразеалагізмаў ці правілы складання фразеалагічных слоўнікаў. Ну, тут як бы усе адказы адносяцца да фразеалогіі. Так. Паходжанне фразеалагізмаў больш гістарычнае, это этымалогія. Графа – это пішу. Я думаю, што гэта трэці адказ правілы складання фразеалагічных слоўнікаў. Но я магу слоўнікаў. Хутчэй за ўсё трэцяе пытанне. Трэці адказ. Я магу памыляцца. Ну, я думаю, што гэта неправільна спрачацца з выкладчыкам і настаўнікам, ну, хаця б у першым пытанні. Таму я для пачатку прыму ваш варыянт. Варыянт В. Правілы складання фразеалагічных слоўнікаў. Менавіта іх вывучае фразеаграфія. Вы малайчына, Ніна. Дякую. Наступнае пытанне. Які з прапанаваных назоўнікаў не з'яўляецца асабовым? Балагур, журавель ці дэпутат? Асабовым – это значит личным. Ну, журавель не да особы относится. Балагур и депутат як бы это люди, а журавель это птушка. Я думаю, что Б – журавель. Б – журавель, не балагур. Ну ладно, депутат, адказная особа, а балагур? Ну, балагур – веселый человек, так само человек. А вы журавель? Ну, журавель, может, высокий человек, тоже можно в переносном сенсе сказать. Ну, тут хутчэй все ж таки у прамым значэнні слова. Ну, да. Такім чынам, ваш адказ? Б. Б. Журавель. Не абазначае асобу чалавека. Слова «журавель». Вы правильно адказалі. Які з варыянтаў ужывання словазлучэння адпавядае граматычнай норме? 3 шынялёў, 3 шыняля ці 3 шынялі? 3 шыняля – явно помылка у канчатка. 3 шынялёў, 3 да зборнай, як бы лічебнік зборнай. Ну, шынель у нас она в русском языке, шынель ён в беларускай мове. Так, так. 3 шынялі, скорее за все. 3 шынялівыя. А як па-руску будзе? 3 шынелі. А па-беларуску, на вашу думку? 3 шынялі. Мне ўжо прымаць ваш адказ? Я думаю, да. Я прымаю ваш адказ. Ніна, сапраўды, па-беларуску неправільна сказаць 3 шыняля. Не той канчатак. Вы адразу гэта адзначылі. Вы сказалі пра тое, што нельга ўжыць зборны лічэбнік разам са словам «шынель»
у множным ліку. Правильный отказ – 3 шиняли. Все правильно. Без помылок ідем. Ніна, наступне пытанне. Якое значэнне, на ваш погляд, мае фразеалагізм «усе блохі падохлі»? 3 варыянты. Вельмі страшна, вельмі бедны ці нечаканы вынік. Ну, это фразеологизм я не чула, и русский аналог так само не ведаю. Калі ласка, разглядайце, думайце, згадвайце сваё дзяцінства. Можа, все чулі блохи ад подохли, бабулі. вельми страшно, можно сказать. От страху подохли. Вельми бедные, от того, что нема чего на человеку есть, и подохли. От голоду. Нечаканный вынік так само. Усё падыходзіць. Все подыходит. Усё падыходзіць, а ўсё ж такі варыянт правільны толькі адзін, і яго трэба знайсці. Ну, я склоняюсь до варианта Б. Такие бедные, что аж все блохи подохли. Так, нечаканный вынік отметаем. Так, если человек живый, то, наверное, блохам будет что на им подъесть. Нават калі ён вельмі бедны. Да. Значит, застаецца А, вельмі страшно. Вельмі страшна. Трэба сказаць, што вы, Ніна, зараз выбралі варыянт правільны. Вы малайчына. Наступнае пытанне ўжо 5. Які з прапанаваных варыянтаў ужывання уласнага назоўніка вы лічыце правільным? Сустрэўся з Алесем Рэпам, сустрэўся з Алесем Рэпай ці сустрэўся з Алесем Рэпа? Як правильно? Ну, уласный назовник, наверное, все-таки будет склоняться. Значит, вариант В отметаем. Только як он будет склоняться? Як по жаночему роду или як по мужчинскому роду? С Алесем Рэпам, сустрэўся с Алесем Рэпай. Рэпам як-то не гучыць. Ніна, і у вас жа ёсць яшчэ падказка сяброў. Ну, Калі значит, трэба, то калі ласка. возьмем подсказку сяброў. Зараз. Да. Дорогие сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць правильно. Ніна, што атрымалася? Раздзяліліся думкі вашых сяброў. Адзін чалавек гаворыць, што трэба браць варыянт Б, быццам бы правільна будзе сустрэўся з Алесем Рэпай. А 2 чалавекі за варыянт В, сустрэўся з Алесем Рэпа. Адзін увогуле не прапанаваў варыянта. Так, я думаю, что я все-таки не послухаю большасць моих сяброў и выберу вариант Б. Сустрэўся с Алесем Рэпай. Вы выбираете варыянт Б. Сустрэўся с Алесем Рэпай. «Я прымаю ваш адказ». Прозвішча Рэпа суадносіцца з назоўнікам жаночага роду Рэпа. Таму і скланяецца гэтае прозвішча як адпаведны назоўнік. Рэпы, рэпе, рэпай. Правільны адказ – сустрэўся з Алесем Рэпай. Вы малайчына. Шостае пытанне. Які варыянт расстаноўкі літар у алфавіце будзе правільны? И мяккі знак Э, мяккі знак И, Э, ці мяккі знак Э, И. Вариант В неправильный, потому что Э, Ю, Я заканчивает алфавит. Вариант А и вариант Б. И между мягким знаком и твердым. Мягкий знак И. Твердый знак Э. Или А, или Б. Тут бы Вы подсказки разглядаете 2 варыянты А ці Б. дать. Угу. Таму што дакладна памятаеце Э, Ю, Я. А што да гэтай літары Э? Наверное, все-таки Б. На вашу думку, мяккі знак И, Э, Ю, Я? Знак И. Твердый знак там. А, твердого знака нема в белорусской мове. Нема. Нема. Значит, Б. Или А. Не, Б. Мягкий Б. знак И. Ю, Я. Скорее всего, Б.
мягкий знак «ы», «э-ю-я». Да. Ці «ы», мягкий знак «э-ю-я». Ні. Варіант Б. Варіант Б выбираете. Ну, добра, я приймаю ваш варіант. Ніна, заканчивается белорусский алфавит «э-ю-я». А перед «э» «ы», мягкий знак «э-ю-я». Вы помылились. Ну, нічого. Ніна, у вас 50 балаў. Менавіта столькі ж было спачатку ў Сергея. У яго таксама 50. Але ён даў згоду на дадатковае пытанне. У вас такое права разгледзець яшчэ одно пытанне таксама ёсць. Я вам скажу, што гэта пытанне з катэгорыі гісторыі і культуры. Калі вы даеце згоду, разгледзіце гэтае пытанне, паставіце пэўную колькасць балаў, пры правільным адказе мы прыплюсуем гэтыя балы, а тут ужо традыцыя ў нас, ва-банк усе ідуць. Можа, і вы згуляеце? Ну, пойдем, як усе, в банк. Ну і давайте. 50 балаў вы ставіце на кон. Цудоўна. Усё паставілі на карту. Да, рызыкнем. Звярніце ўвагу на фотаздымак. Без гэтага прадмета да 20-го стагоддзя ў гаспадарцы не магла абысціся ніводная гаспадыня. Для апрацоўкі якой культуры гэтая прылада ўжывалася? Першы раз бачу гэту Якую прыладу. культуру сельскагаспадарчую апрацоўвалі з дапамогай гэтай прылады? Жыта, лён. Явно не бульба, не буракі. Лён ці рабілі, скорее всего. Но жыта, я не ведаю, чтобы яго так апрацоўвалі. Скорее всего, лён. Ваш адказ? Лён. Гэта правільны адказ. Ніна, гэта церніца, і яна была у гаспадынь для таго, каб апрацоўваць лён. Сапраўды, вы малайчына. Ніна, у вас 100 балаў. Столькі ж, колькі і ў Сергея. Алфавіт падвёў. Ніна, сёння у нас няма аднаго фіналіста, а ёсць 2 фіналісты. Вельмі добра. Гэта цудоўна, я вас віншую, няхай усё складваецца так у жыцці, як вы хочаце. Дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя слоўнікі сёння я з задавальненнем перадаю пераможцам. Гэта Ніна, калі ласка, і Сергей, калі ласка, віншую. Мы вдячны ўсім стваральнікам гэтай праграмы цікавай. Запрашаем усіх вывучаць беларускую мову, любіць гісторыю, культуру нашай краіны. Мы атрымалі моцнае ўражанне ад гульні. Хацім падзякаваць усім стваральнікам гэтай тэлеперадачы, працягваць далей гэтую цудоўную справу. І спадзяемся, што мы калі-небудзь яшчэ раз сустрэнемся на гэтай пляцоўкі. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.